Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра горад Беларусі Чачэрск. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Андрусь, чаму мы вырашылі распавесці пра гэты незнаёмы большасці беларусаў горад? Сапраўды, горад малазнаёмы для большасці беларусаў, ён невялікі, раённы цэнтр у Гомельскай вобласці, і для мяне асабіста ён цікавы з дзвюх прычынаў. Ну, па-першае, у гэтым горадзе адбылося прабуджэнне, евангельскае прабуджэнне ў канцы 19 стагоддзя, пра што мы трошкі пагаворым. Па-другое, адтуль паходзіць чалавек, які зрабіў на мяне вялікі ўплыў як на навукоўца. Гэта гісторык Валентина Васильевна Яноўская. І вось недаўна быў апублікаваны зборнік, прысвечаны гісторыі Чачэрска, і мне здаецца, што гэта будзе цікавым і большаму колу слухачоў, гледачоў, якія жывуць у іншых мясцовасцях Беларусі. Горад Чачэрск, акрэсліце, калі ласка, гістарычны шлях. Горад Чачэрск быў заснаваны, ці больш дакладна першая ўзгадка пра яго адносіцца да 1159 году. Гэта быў горад, які знаходзіўся на зямлі радзімічаў, старажытнае беларускае племя, і за яго супернічалі два княствы, кіеўскае і чарнігаўскае. І вось горад пераходзіў з рук у рукі і такім чынам патрапіў на старонкі летапісаў. З гэтым горадам звязана выдатная гісторыя часоў Вялікага княства Літоўскага. Рэч у тым, што у 14 стагоддзі ён належаў роднаму брату караля Ягайлы Скіргайлу. І вось Скіргайла заснаваў Чачэрскі замак. Гэты замак ён быў даволі такі прыгожы, знакаміты, застаўся, праўда, ад яго толькі замкавы вал на сённяшні момант, але у 16 стагоддзі Чачэрск ён перайшоў да вялікакняскай пары. Вялікакняская пара – гэта кароль Александр Ягайлавіч і яго жонка Алена Івановна, дачка вялікага князя маскоўскага Івана Васильевича. Пасля ён стаў цэнтрам Чачэрскага староства. Староства – гэта дзяржаўнае ўладанне ў вялікім княстве літоўскім. Ім кіравалі прадстаўнікі знакамітых родаў. Знакамітыя роды былі Зяновічы, Агінскія, Сапегі, якія валодалі Чачэрскім і якія зрабілі вельмі шмат для яго. Ён атрымаў магдыбургскае права, гледзячы на то, што гэта мястэчка, і быў адным з такіх важных гарадоў на ўсходзе Беларусі. У 18 стагоддзі, у 1772 годзе, Чачэрск разам з усёй усходняй Беларусю ён перайшоў пад уладу Расійскай імперіі. Імператрыца Кацярына II падаравала яго свайму вяльможы Захару Чарнышову. І вось ён зрабіўся рэзідэнцыяй роду Чарнышовых Круглікавых. Захар Чарнышоў быў чалавекам новага часу. Ён вельмі шмат што зрабіў для Чачэрску. Па-першае, ён пабудаваў ратушу, збудаваў ратушу, што сімвалізавала магдыбургскае права, пабудаваў 3 царквы, 1 касцёл. Ён таксама збудаваў шкляную мануфактуру. І гэта быў знакаміты Чачэрскі шкляны завод, які праіснаваў аж да 1879 году. Вырабы чачэрскага шкла яны карысталіся папулярнасцю на розных, нават міжнародных выставах. Трэба сказаць, што ў часы Расійскай імперіі гэта ўжо было мястэчка ў Рагачоўскім павеце. Рагачоў быў цэнтрам павету, мястэчка. У 20 стагоддзі доўгі час Чачэрск таксама пераходзіў з рук у рукі, як мянялася ўлада, і на сённяшні момант ён з'яўляецца раённым цэнтрам у Гомельскай вобласці. Распавядзіце пра архітэктурныя славутасці. Вось архітэктурныя славутасці, з майго гледзяшча, іх можна падзяліць на 2 часткі. Гэта спадчына, якая ёсць, і спадчына, якая страчаная. Калі казаць пра страчаную спадчыну, то трэба, безумоўна, сказаць пра Чачэрскі замак. Застаўся замкавы вал і замкавая крыніца, знакамітая Чачэрская замкавая крыніца недалёка ад ракі Чачоры. Дарэчы, ад ракі Чачора паходзіць і назва гораду Чачэрск.
І таксама быў страчаны касцёл Святой Троіцы. Гэта езуіцкі касцёл, які быў пабудаваны ў Чачэрску на ўсходзе Беларусі. Таксама дзве праваслаўныя царквы былі страчаныя. Вялікае архітэктурнае багацце. З тых, што засталося, гэта ратуша 18 стагоддзя 1784 году. Гэта таксама царква Преабражэння Гасподняга, вельмі цікавая праваслаўная царква, вось у цэнтры Чачэрску, якая збудавана такая ў стылі класіцызму. Безумоўна, частка гарадской забудовы 19 стагоддзя. Хрысціянства ў Чачэрску. Хрысціянства ў Чачэрску, як і ва ўсёй Беларусі, яно мае сваё такое шматканфесійнае аблічча. Ёсць праваслаўныя, ёсць каталікі, ёсць пратэстанты. Трэба сказаць, што вось мы казалі пра тое, што было ажно 3 праваслаўныя царквы. Сапраўды, будаўніцтва гэтых праваслаўных храмаў яно паказвае тое, што ёсць вялікая праваслаўная супольнасць. Таксама быў збудаваны касцёл езуітаў. Вось ордэн езуітаў, які быў забаронены ва ўсім свеце апроч расійскай імперіі у канцы 18 стагоддзя. Вось адна была з рэзідэнцыя ў Чачэрску, і нават езуіцкая школа была. Ну і, канешне, безумоўна, евангельскае правуджэнне. Рэч у тым, што ў верасні 1882 году у палацы Чарнышова-Круглікава, графа, уладальніка Чачэрску, адбываліся разборы Бібліі. І вось адзін праваслаўны святар, які ён казаў, што разборы Бібліі адбываюцца наступным чынам. Збіраюцца ў вялікай зале Чачэрскага палацу мужыкі і шляхта. Ён казаў, што дваранства вялікае разам з мужыкамі, яны разам п'юць гарбату, разам чытаюць Біблію і разбіраюць па раздзелу Бібліі. А жонка графа Чарнышова-Круглікава, яна раздае брашуркі з евангельскім тэкстам мужыкам, і самае галоўнае, прачытаўшы, яны ёй вяртаюць. І вось ён напісаў такую цэлую петыцыю ў Свяцейшы Сінод і кажа, што нешта робіцца. Ідзе вось такое чытанне Бібліі. Таму вось гэта гісторыя хрысціянства, яна даволі багатая. Чачэрск як малая радзіма вялікіх людзей. Вось я казаў, што было чачэрскае староства. У чачэрскім старостве кіравалі 2 такія знакамітыя чалавекі. Першы – гэта Юрый Зяновіч, які перайшоў у кальвінізм, і яго сын Крыштаф Зяновіч. Крыштаф Зяновіч пабудаваў знакаміты смаргонскі збор. Вось яны кіравалі чачэрскім староствам. А сярод сучаснікаў я бы хацеў назваць імя Валентины Васильевны Яноўскай, гісторыка, які вельмі шмат зрабіў для даследавання гісторыі Беларусі канца 18-го, пачатку 19 стагоддзя. Вось знакамітая яе манаграфія «Хрысціянская царква» ў 1863-1914 годах. Гэта кніжка, мне здаецца, адна з лепшых па гэтым перыядзе, па гісторыі Беларусі. Андрусь, што параіце наведаць? Сама лепш наведаць Чачэрскі гісторыка-этнаграфічны музей, які знаходзіцца ў старажытнай ратушы. Шмат экспанатаў, калі наведаеце яго, не пашкадуеце. У 1159 годзе Чачэрск быў згаданы ў іпаціўскім летапісе. Да 18 стагоддзя праз чачэрскае староства праходзіла дарога на Балтыйскае мора. За праезд бралі пошліну, памер якой лічылі па колькасці каней. Пасля чарнобыльскай аварыі амаль палову Чачэрскага раёна адсялілі. У горадзе ўзвялі помнік пакінутым вёскам. Сёння Чачэрск можна абысці пешшу за гадзіну. А чаму не? Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!